Сёння ў Гомелі падвялі вынікі сацыяльна-эканамічнага спаборніцтва за мінулы год. На гарадскую дошку гонару будуць занесены 20 прадпрыемстваў, арганізацыі і адміністрацыйных адзінак. Нягледзячы на ўсе праблемы, мінулагоднія паказчыкі сацыяльна-эканамічнага развіцця Гомеля можна назваць станоўчымі. Выкананыя ўсе асноўныя паказчыкі, уключаючы будаўніцтва жылля, працаўладкавання, стварэння новых вытворчасцяў у прамысловасці, павелічэнне рознічнага тавараабароту. Пры гэтым рэнтабельнасць продажу склала плюс 8%. Гэта самы высокі паказчык сярод абласных цэнтраў Беларусі. Лепшая адміністрацыйная адзінка – Навабелецкі район. Лідары сярод вытворцаў – завод станочных вузлоў і замежнае прадпрыемства «Везахэ». На гарадскую дошку гонару таксама будуць занесены домабудаўнічы камбінат, цэнтральная гарадская паліклініка, аўтамеханічны каледж, гімназія нумар 10 і дзіцячая харэграфічная школа мастацтваў. Развіццю сацыяльнай сферы ў Гомелі увогуле надаецца значная ўвага. У мінулым годзе ў абласным цэнтры адкрыты паліклініка ў 17-м мікрараёне, аперацыйны блок у 3-й гарадской бальніцы, пачата рэканструкцыя бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. У прошлым году также был открыт ряд очень интересных и нужных, востребованных спортивных объектов, и тот же, значит, крытый манеж футбольный, и бассейн на Портовой, и бассейн в Новобелице, то есть это то, что, чем мы можем гордиться, что можем в актив вот с прошлого года себе смело записать. Ну и, безусловно, конечно, это заслуга наших трудовых коллективов в первую очередь. Именно они вот, каждодневно своим трудом, своим креативным вкладом вот, в развитие нашего города, вот как раз эти успехи и приходят. Они просто так сами не даются. Это, еще раз говорю, это результат кропотливой работы трудящихся нашего города. Как когда-то говорили, ну, сегодня говорят, трудовых коллективов нашего города. Поэтому от всех, от руководства города я хотел бы высказать слова благодарности и руководству, и рядовым членам трудовых коллективов за их активный вклад в развитие нашего города.